Масленіца. Вясёлыя провады зімы – святочны час, калі людзі спяваюць і танчаць. Кожны дзень масленічнага тыдня ў нашых продкаў меў асаблівае ці нават сакральнае значэнне. У панядзелак рабілі пудзіла з саломы і старога адзення. Аўторак называўся зайгрышым. Было прынята ладзіць аглядзіны нявест. У сераду цешчы запрашалі зяцёў на бліны, а ў чацвер спынялася ўся праца і пачыналася шырокая масленіца. У пятніцу ўжо цешча ішла ў госці да зяця. Субота славілася тым, што маладая нявестка звала да сябе і адорвала родных мужа. Сёння старажытныя абрады і традыцыі наўрад ці ўдасца ўбачыць нават у далёкіх ад гарадскога шуму вёсках. Яны прадаўжаюць жыць толькі ў гісторыі. Віншую вас усіх з масленіцай. Масленіца – гэта традыцыйнае народнае свята, якое вельмі любіць увесь наш маладзечынскі раён. Мы яго традыцыйна святкуем у апошні дзень масленіцы на прабачальную нядзельку. Кожны год мы стараемся прыўнесці ў гэта свята нешта новае. Нейкія новыя гульні, запрашаем заўсёды новыя калектывы, каб вам было цікава прыходзіць да нас на свята. Масленіца – час блінцоў весялосці. Так кажуць пра свята. На сцэне амфітэатра выступілі раённыя калектывы. У іх спаўненні прагучалі вясёлыя песні. Таксама госці ўбачылі народныя і сучасныя танцы і самі сталі ўдзельнікамі прадстаўлення. Сегодня сапраўднае веселье, тому что мы развітваемся з зімой і сустракаем паважаную вясну, каб усім было на душы цяпло і не толькі на душы. Асобную праграму «Дзіцячы гульнёвы блок» для нас падрыхтавала Дзяржаўная установа адукацыі сярэдняя школа нумар 11 горада Маладзечна. Разам з намі праважаюць зіму нашы раённыя калектывы культуры. Гэта асалода, гэта вечарына, вакальны народны ансамбль «Міністрэлі», а таксама супрацоўнікі палаца культуры. На Беларусі праводзіўся цэлы шэраг абрадаў, выконваючы якія людзі верылі, што трымаюць здароўе, багацце і дабрабыт. Традыцыйная народная забава, без якой не бывае вясновага свята – масленічны слуп. Маладзечанцы мераліся сілай і спрытам. Самыя актыўныя упартыя атрымалі прызы. Сваімі ўражаннямі і ўспамінамі падзяліліся гараджане. Настроение хорошее, погода хорошая, радуемся, концерт очень хороший. А традиции, блины едим. Бабушка у нас, когда я была еще маленькая, пекла разные выпечки, блины, много сортов. Весело встречали. Наш тяжелый год. Это немножко расслабиться, немножко отдохнуть, немножко перевести мысли. Гости с родственниками. Хорошо встретиться, чтобы осталось хорошее настроение. Поздравляем друг друга с весной, с масленицей. Да, счастья желаем друг другу. Прощения просим друг друга. Сегодняшний день прощения просить, так что просим прощения во всех, чтобы все хорошо было в нашей жизни. Гасцям свята прапанавалі стаць удзельнікамі шматлікіх віктарын, конкурсаў і забаў. Была магчымасць паспытаць поспех у латарэях, падзяліцца ведамі старажытных абрадаў і набыць вырабы ручной працы. Вясну клікалі доўга. У гэты дзень парк поўніўся рознымі гукамі. Масленіца лічыцца бадай што самым смачным святам. Круглыя румяныя гарачыя блінцы раней мелі рытуальнае значэнне. Яны ўяўлялі сабой сімвал сонца, якое ўсё ярчэй разгаралася, падаўжаючы дні. Але ў сучаснасці уявіць свята гукання вясны без бліноў ужо немагчыма. Сакрэты прыгатавання смачнай стравы нашаму тэлеканалу расказалі прафесіяналы. С душой. Яички добавляем, молочко свежее, понимаете, продукты, мука свежая, хорошего сорта, сахар, соль. Вот. И главное настроение, чтобы было отличное. Предвкушение праздника. Вот, поэтому и блинчики получаются румяные. Когда у людей хорошее настроение, погода не подводит. Без проблем. Выбираем температурный режим, и они получаются румяненькие. Апошні дзень масленіцы называюць прабачальнай нядзеляй. Лічыцца, што ў гэты дзень неабходна прасіць прабачэння адзін у аднаго, а як сімвал ачышчэння ад старога і непатрэбнага спальвання пудзіла. Пасля масленічнага тыдня ў праваслаўных вернікаў пачынаецца самы строгі пост, які будзе доўжыцца 40 дзён. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.